Меня зовут Петрович Мария, я акторка, спевачка. Приехала з Варшавы на фестываль «Близкий Усход». Мне здаецца, што гэта вельмі важны фестываль у першую чаргу для беларусаў, для актораў, рэжысёраў, знаходзячыхся ў эміграцыі, бо тут складана ў сэнсе з прафесіяй, і таму гэта такая цудоўная магчымасць вось на гэты кароткі час адчуць зноў як бы глебу пад нагамі, зноў адчуць сябе сабой. І я вельмі удзячна арганізатарам, што яны запрасілі нас, зато таксама я сустракаю сваіх калег з Мінску, са свайго тэатра, і гэта так радасна і так каштоўна, таму што як быццам мы на гэты тыдзень апынуліся вось у тым жыцці, якое было да ўсяго, і у прафесіі таксама. І здаецца, што гэта нават, ведаеце, нават можа задача гэтага фестываля, не задача, як я так бачу, гэтага фестываля нават не ў тым, што якія там былі спектаклі паказаны, там колькі іх было паказана, а тое, што людзі, ёсць гэтая магчымасць быць у прафесіі. Вось гэта самае галоўнае, гэта гуманістычны пасыл гэтага фестываля. Дзякуй.